Цікавы лёс гэтага чалавека, мірнай прафесіі, ляснічы. Атрымаў вышэйшую адукацыю, на пасадзе працаваў, але па перакананнях сацыяліст, рэвалюцыянер, змагар за ідэалы сацыялістычныя, як тады разумелася, у 19 стагоддзі, прычым змагар нязломны да канца жыцця. Чалавек незвычайнага лёсу, барацьбіт за свабоду радзімы, рэвалюцыянер з юнацтва да апошніх дзён свайго доўгага і насычанага жыцця, паплечнік Кастуся Каліноўскага і генерал Парыжскай камуны. Валерий Антоніў Рублеўскі нарадзіўся ў 1836 годзе ў невялікім мястэчку Жалудок, што паблізу Шчучына, у сям'і дробнага шляхціча. Пасля раптоўнай смерці бацькі сям'я пераехала ў Вільню да дзядзькі Яўстаха, перакананага патрыёта і рэвалюцыянера. Хуткі арышт дзядзькі і прысуд, вынесены яму 8 гадоў катаргі, моцна паўплывалі на 12-гадовага хлопчыка. Паспяхова скончыўшы віленскую гімназію, Валерый Рублеўскі паступае ў Пецярбургскі лясны інстытут. Юнак бярэ актыўны ўдзел у студэнцкіх аб'яднаннях, з'яўляецца сябрам таемнага рэвалюцыйнага гуртка, які ачолівалі Зыгмунд Сіракоўскі і Яраслаў Дамброўскі. Вярнуўшыся на радзіму, Валерый Рублеўскі становіцца адным з тых, хто ствараў нелегальную рэвалюцыйную арганізацыю на Гарадзеншчыне. Вёў агітацыю, заклікаючы сялянаў далучацца да будучага антырасейскага паўстання. Разам з Кастусём Каліноўскім Валерый Рублеўскі друкаваў і распаўсюджваў нелегальную беларускую газету «Мужыцкая праўда». Надзейны паплечнік Кастуся Каліноўскага належаў да найбольш радыкальнага крыла чырвоных, гэта значыць, бачыў галоўную апору барацьбы і паўстання ў сялянскіх масах. Гэта быў самы рэалістычны падыход, таму што ведаем, што сялянства было падаўляючай масай насельніцтва. Асноўная маса насельніцтва краіны – это сялянства. І калі іх абудзіць, то перамагчы гэтую масу не можа ніхто, ніякая армія. Вось Рублеўскі якраз гэта выдатна разумеў, і ў гэтым яго заслуга. І палымяныя словы ператвараюцца ў сапраўдную справу. З пачаткам вызвольнай барацьбы ў Рублеўскі кіруе паўстанцкімі аддзеламі на Гарадзеншчыне, найбольш паспяхова дзейнічаючы ў Беластоцкім, Ваўкавыскім ды Пружанскім паветах. За асабістую мужнасць і выключныя ваенныя здольнасці шляхціч атрымлівае званне палкоўніка і працягвае змаганне з ворагам да позняй восені 1863 года. Імя няўлоўнага і бясстрашнага камандзіра паўстанцаў становіцца шырока вядомым на ўсіх беларускіх землях. На пяты дзень паўстання ён узвёў сваіх людзей у бой у Сакольскай пушчы, паблізу Валілаў, тых самых Валілаў, дзе жыве цяпер наш знакаміты мастак Лёнік Тарасевіч. Імя Рублеўскага тады ведала ўся Літва Беларусь. Мураўёў-вешальнік прызначыў адмысловую групу захопу, задача якой стаяла толькі нейтралізацыя Рублеўскага. Але місія гэтай групы скончылася правалам. Але паўстанне ўжо згасала. 19 студзеня 1864 года у баі з казакамі атрад Рублеўскага быў цалкам разбіты, а сам ён моцна пасечаны шаблямі. Пра смерць палкоўніка нават паведаміла польская газета «Глос вольны», якая выдавалася ў Лондоне. Аднак Рублеўскаму пашанцавала, казакі палічылі яго забітым, і гэта ўратавала яму жыццё. Пазней з дапамогай сяброў палкоўнік паўстанцаў змог пакінуць расійскую імперыю і неўзабаве аказаўся ў Парыжы.
Жыццё ў Парыжы не вельмі песціла былога паўстанца. Пасля доўгіх пошукаў працы Валерый Рублеўскі быў вымушаны зарабляць на жыццё як даглядчык ліхтароў. Аднак усё змянілася вясною 1871 года. Менавіта тады ў Францыі выбухнула рэвалюцыя і быў створаны першы ў свеце ўрад працоўных Парыжская камуна. Як і многія са сваіх суайчыннікаў, Рублеўскі падтрымаў камунараў і прапанаваў ім сваю дапамогу. Неўзабаве Валерый Рублеўскі атрымаў званне генерала і ачоліў адну з рэвалюцыйных армій. Ягонай задачай стала абарона паўднёвай часткі французскай сталіцы. І зноў, як калісьці народнай зямлі, Рублеўскі ўражваў жаўнераў сваёй мужнасцю і непахіснасцю ў баі. Пасля падзення камуны Валерый Рублеўскі з фальшывым пашпартам эміграваў у Англію. І там таксама не сядзеў без справы. Ён становіцца перакананым марксістам, уступае ў першы інтэрнацыянал, стварае ў Лондоне эмігрантскую арганізацыю «Люд Польскі». І вось атрымалася так, што якраз у часы эміграцыі побыту Рублеўскага ў Парыжы, у выніку паразы Францыі ў вайне з Прусіяй, выбухнула паўстання, рэвалюцыя, утварылася Парыжская камуна, якую мы ўсе добра ведаем, Рублеўскі тут як тут. Афіцэр з баявым вопытам, атрымаў чын палкоўніка, пазней генерала Парыжскай камуны, змагаўся за яе да апошняга дня. Ну, потым быў вымушаны эміграваць у Англію, таму што яму завочна быў асуджаны ён на смерць праз пераможцаў вандэйцаў. І у Англіі таксама працаваў тым на самым кірунку, нават сышоўся з Карлам Марксам і Фрыдрыхам Энгельсам. І мала што сышоўся, але супрацоўнічаў і быў нават у кіраўніцтве першага інтэрнацыянала. І быў гатовы не проста словамі некімі, тэарэтычнай дзейнасцю свае ідэалы рэалізоўваць, але і практычна ён нават прыязджаў у Расію патаемна, нелегальна, каб сустрэцца з народнікамі. У 1878 годзе Валерый Рублеўскі нелегальна наведаў Расейскую імперыю і сустрэўся з удзельнікамі рэвалюцыйнай арганізацыі «Народная воля». Памёр Валерый Рублеўскі ў 1908 годзе і быў пахаваны ў Парыжы на могілках Пер-Лашэс ля сцяны камунараў. Абаронца сваёй радзімы Рэчы Паспалітай, адзін з кіраўнікоў паўстання Кастуся Каліноўскага, генерал Парыжскай камуны, рэвалюцыянер Валерый Рублеўскі. Жыццёвы гадзіннік Рублеўскага спыніўся ў 1908 годзе. Калі вы будзеце ў Парыжы, завітайце на вядомыя могілкі Пер-Лашэс і каля сцяны камунараў паспрабуйце знайсці камень з надпісам «Валер Антоній Рублеўскі». Гэта апошні прыстанак аднаго з найвыдатнейшых рэвалюцыянераў 19-го стагоддзя, найбліжэйшага паплечніка Каліноўскага.